Вітаю, шановне господарство, я Олесь Шаховский, и вы на моем YouTube-канале «Белорусский вайб». Віншую вас усіх з 2025 годом, і ў госці да сябе я запрасіў выдатнага чалавека, моладзевага актывіста Міхася Клачкова. Міхась, Да. вітаю. Витанки Олесь. Рады, вельми приемно. Это от нашего дома к вашему дому. О, дзякуй вялікі. Ты па старай беларускай традыцыі, бачыш, не з Подгончик. пустымі рукамі. Нармальныя, хоць смачныя? Да, вельми. Самое лепшее. По акции в Максиме взял. Дзякуй, што ты да мяне завітаў. Як Новы год? Мне вельми подобалось. Мы ели селедку под шубой с веганским мазиком. Я робил коктейли. Так, стоп, уже пашлі гэтыя словечкі. Што такое мазик? Сенси. Да, ну это же майонез. Окей. Я совсем мало поел. Я больше пил. А што ты піў? Коктейли, які сам робил. Файна. Які твой любимый? Ладно, все, гэта не будем уже про алкоголь тут. Виски, саур. Не, все, тихо, вырезали. Зумеры. Я просто хотел тебе сказать, ведаеш, что даведаўся, як, мне хлопцы з Палесся расказалі, як яны выпіваюць і што яны робяць пры гэтым. А потым з Падляшша мне сказалі, як у іх. Палессе робіць так, возьми кубок, і вось уяві сабе, што вялікая грамада сидзіць людзей, і яны традыцыйна робяць так, они так, і ты рабі так. Оп! Бач, разливаем. А на Падляшшы у іх прасцей. У іх так, Просто так. Сёння, шановнае гаспадарства, мы разам з Міхасём будзем дарыць вам пазітыў праз нашыя размовы, праз музычныя кліпы, якімі падзяліліся з намі класныя беларускія музыкі. І прямо ў гэтым выпуску вы будете бачыць файную музыку. І я бы хацеў у цябе запытацца, Міхась, вось скажы, што для цябе больш дарослыя людзі, вот такія як я, якое стаўленне ў цябе ў твайго асяроддзя да нас? Я бы сказал, с повагой. Але, може, і крышечку с троллингом. Так. Вот эти все анки, скуфы. Скуфы, я так скажу, что скуфы это нават не тыя, хто такие, типа, паза 40 год. Это то, як ты живешь гэтае жыццё. Тобто скуфом можна стаць нават у 20 гадоў. Так. Это не про ўзрост. Дарэчы, міленіал, вельмі прыемна. На мяжы зумерства. Я чилгай. Это просто хлопец ці дзяўчына, дарэчы, есть і чилгерл, і чилгай. Это просто хлопец ці дзяўчына, якія не запарююцца, не хвалююцца, не нервуюцца, не читаюць навіны, напрыклад, як я часто такое раблю. Не дай Бог за лишнюю трывогу прыбраць. Мы люди розных генерацый, і мы по-рознаму успрымаем чалавечыя стасункі, мы по-рознаму бачым сусвет, мы по-рознаму камунікуем, мы по-рознаму кахаем і по-рознаму выбудоўваем вось гэтыя стасункі, там, кахання, там, ці не знаю, friends with benefits. Вы так шмат перепісваецесь перад тым, як проста сустрэцца і пагаварыць з чалавекам, каб зразумець, ёсць вайб ці няма. Мне падаецца, што секс на першым спатканні немагчымы. Не магчыма. Я не ведаю, я просто не такі чалавек, мабыць, што секс на першым спатканні. Я просто в гэты момант адцягвал як мага далей. Это ж, самае салодкае, типа, вось менавіта адцягваць гэта падальш. І, дарэчы, я з усімі ва ўсе свае стасункі я залетал з офлайна. Не было такого, што я кагосьці онлайн знайшоў, я ніколі не хадзіў на спатканні з Тіндера. Я з Тіндера толькі ў 20-м годзе рекламил митинги Тихановской. Шмат зумераў просто боятся звонить, боятся сустракаться. И так само, мабыць, у меня такое крышечку спочатку было. То бок не вылазить с ракушки, сидеть, типа там вот. Это такое, беспечная дистанция, вось пераписки. И ты никого не подпускаешь за себе. Так. Потому что ты вельми раненый. Потому что ты не хочешь неяк раніцца, ты, магчыма, заганяешься шмат закон чаго. Ты там глядзіш у соцсетках все гэтыя зоркі, не зоркі, блогеры, не блогеры, і ты пачынаюцца ўсе ты сябе заталкиваешь. Да, пачынаюцца ўсе ты загоны, і ты себя сам зжираешь. Я з гэтым паступова барюсь і гляжу страху в лицо, плюю в страху в лицо і там звоню, сустракаюся і так далее.
І ад гэтага атрымоўваю неверагодны кайф. А што для цябе, вот, калі, напрыклад, ты перепісваешся, ці проста з кімсьці сустрэўся, ну, і ты, я так разумею, цябе дзяўчыны цікавяць, Да. гэта твой каханскі кірунак. Вось ты размаўляеш, быццам бы прыемная размова, і тут бах, штосьці адбылося, ці яна штосьці сказала, і ты такой: о, гэта red flag, red сцяг. Ну, часам ты просто не адчуваеш, типу, нейкай зацікаўленасці. То бок ты просто бачиш, што чалавек табе не зацікаўлены. Не, ну гэта не red flag. Штосьці ты чуеш, што просто табе ўсю цікавасць адбівае. Па жыццёвым планам і каштоўнасцям, то бок это, нейкія агульныя каштоўнасці. Напрыклад, зараз мне цікава тусавацца, працаваць, падарожнічаць, а чалавек уже хоча Сям'ю будаваць. Да. Табе 25. Да. Шмат людзей такога ўзросту, якія ўжо прям всё, вот яны ўжо прям мэтанакіраваны, сям'я. Зусім не шмат. Зусім мала. Ну, то бок. Напрыклад, у людзей майго пакалення, ведаеш, такая была тэма, што вельмі асабліва ціснулі на дзяўчат. Да, і зараз ціснуць. Ціснуць? То так же ціснуць. Ну, нават, мабыць, не бацькі, а, мабыць, дзяўчыны самі адчуваюць. Пачынаюць заганяцца. Да, пачынаюць заганяцца, што, типу, это падрубаецца нейкі крызіс сярэдняга ўзроста. Мужчынскі, толькі жаночы, типу, 30 гадоў. Мужчынскі толькі жаночы. Да, ну, я не ведаю. Магчыма, гэта тэрмін крызіс сярэдняга ўзросту толькі для мужчын, але жанчыны таксама это адчуваюць. І соцыум давіць. Давай падтрымаем іх усіх, на каго ціснуць. О, бачите, вот такие сардейки, а я вот так покажу. Ты вот так, хорошо, а вот так? Вот так? Вот так вот я не Можем умею. Вот так показать, давай соберем. Подожди, вот так вот. Вот так, собрали? Я бы хотел познаёміць Міхася з класным кліпам спявачкі Куб, якая не так даўно Куб, а раней яна была Валерыя Дэле, якая зладзіла абсалютна класны праект на Падляшшы, і праз гэта і атрымалась калаба з таким тутэйшым, то бок нашым, падляшуком, таким саунд-прадюсерам Свада, і яны запісалі класную песню і знялі з беларусамі Познані просто ачмурэнны кліп у стылі, які называецца фонк. Выкатили на улицу бочку, выдурили дочку. Выдурили, сама просилась. Сама просилась, сама просилась, сама просилась. Ой, София, тварь голубые, едете до дому. Мне казала мама. Пони черти у вас привязали у нас до нашего подъезда на свою дикую Теслу. Идите до хаты, ой, не быть мне богатой, не быть мне богатой, той. Ружовая у космоса, зорочка Анжела на меня глядела. Ружовая у космоса, зробила анёла я у чистым полі, поглядела угору и солнце поширило. Расчини широко, выйди праз ворота. У нас девки зяють, ніби злото. Нова синова, мова синова на нова. Не вера щирому слову, бо піт. Ружовая у космоса,
поширила. Ну что, як тобі фонк? Суперские, обалденные. Вот это да, вот это молодёвая история. Я ведаю, што ты падрыхтаваў для мяне моладзевы сленг, а я для цябе падрыхтаваў міленіальна-бумерскі Окей, сленг. Давай. І давай зараз адзін аднаго патэсцім. Что значит слей? О, щит. Колбаситься там, как-то отрываться, отжигать. Ну, kind of. Чуть крышечку так. Так подлумать, что Да, это больше с такого квир-комьюнити пришло слово. Это, кажуть, типа, she slayed. Тобто, яна супер класна крутышка, прям, не ведаю, щось супер крутое зробила. Бежевая мамочка. Не ведаю. Это може бути мужчина або жінчина, який опирається у однольковий колір. Тобто, це total байка, зеленая, наприклад, ці, ну, бежевая. Ці, наприклад, бежевая байка, бежевые штаны. Так. Ну-ка, что еще? Да, гляди. Теперь термін з дейтингового сусвету. Що значить загостить когось? Ну, калі, наприклад, я живу у іншым горадзе, і ты прыязджаеш у гэты горад, то я, ну, как каучсерфинг. Не, ну гэта захостить, а вот от слова ghosting, от слова ghost. Загостить. Это вось вы нормально коммуникуете. Так. Сходили, мабуть, на 2 споткання. Ага. А потом хоп, коммуникация просто пропадает, ты додаешь в ЧС, выдаляешь там со всех соцсеток, и вы перестаете коммуниковать просто нават без... И перетворяешься у привида. Да, ты просто зник. И это как бы... А дріп, ведаеш, что такое? Ой, не. Дріп, ну это такое, типа, крышечку уже можа ему, гэтаму слову уже можа годзіка 3. Это калі чалавек нешта вельмі стылёва апранаецца. І кажа, типа, ну, класны дріп, да. Шыпіріць кагосьці. Не ведаю. Вось, напрыклад, ну, доўга шыпірілі Ціхановскую і Франака. Типа хейтили? Не хейтили, а вось уявлялі, як быццам бы у іх ёсць адносіны. Давай, что еще? Окей. Изи катка. Ну, катка, типа, это компания. У нашем разумении была, типа, классная катка, типа, классная туса. Ось. А изи это, ну, не ведаю, давай, тлумач. Ну, изи, ведомо, типа, легкая. И то, это такой з доты термин пришел, типа, легкая гульня. Изи катка. То, коли ты нечто зробил и фанаберишься, что ты подумал, легкотня была, ты кажешь, изи катка, ребят. Окей. Имба. Ну, это скорочено от imbalanced, что-то супер крутое. Риз, заризить. Заризить — это от слова харизма. И то, коли у тебя добрая харизма, и ты как бы с кем-то познакомился, ты можешь своей харизмой заризить. То, ты бы так как бы очаровать. Привабить, да, очаровать, привабить до себя, и ось. Вау. Все будет классно. Так, давай. Теперь моя черга. Флет, ну как вписка флет. Кватерник. Так. Тобто кватерник, где Пати на хате. Пати на хате, где вы прям пьете самбуку со столешницы. Чикса. Герла, ну, тобто дівчина. Герла, о, так само герла. мы казали герла. Ну, по-російську, ящик. Телевидение, телевизор, так. ТВ прям такой. Баян. Ну, это як старий мем некий, тобто це вже занадто стара історія. Ну так, просто стара історія. Це баян, кажуть. Шляпа. Яна йому якраз. А шляпа так само, что то же самое, что и баян, але типу, ну, добок. Ну, фигня какая-то. Типа, фигня типа, некая, это шляпа, типу, да, это, да. Как бы, гэта прапанова полная шляпа, мы не поедем. Пьяные кудысьці на машине. Галимый? Галимый? Ну, это прям как беспонтовый, только прям вообще. Да просто херовый. На уровне прям, ну, вообще галимый. Да. Образный. На шару? На удачу, як на удачу. Не, а как? А что это? Ну, на шару это на халяву, for free. А, на шару? Типа на шару, да, что ты за это не платишь. Ти, наоборот, позбегаешь как бы платить, то бок, ну, умовно, проезжая зайцем у троллейбусе, ты как бы едешь на шару. Децл? Пати на хаті. Децела пати на хаті. Столькі раз чув, але я не ведаю, що гэта Крышечку, крыху. Типа, ты будешь горбатки? Мне децл. До речі, cheers. На донышке? Это як на донышке, да? Лахать. То ж саме, як рофлить. Лахать. О, як это смачно гучить, лахать. Классно, классно, мы с тобой порофлили тут. Покекали. Прости, господи. Шановні сябры, напишите у комментах, какие для вас были открытия
такого моладзевага сленга і не зусім моладзевага сленга. І можа падкіньце таксама чагосьці яшчэ, што мы падзабылі і то, чым вы карыстаецеся. Нам будзе вельмі цікава. Давай пра музыку, дарэчы, пагаворым. Вот. Што ты слухаеш і што ты для сябе адкрыў, напрыклад, у мінулым годзе? Ну, я ідэйны фанат «Петлі прыхільнасці». Я просто был на іх 7 канцэртах, яшчэ нават на 4 у Беларусі. На першым я пазнаёміўся з дзяўчынай, на наступным я з ёй разышоўся прямо на канцэрце. Я ідэйны слэмер на «Петле прыхільнасці». Я часам магу паслэміцца і на треках, якія как бы і не для слэма зроблены, і как бы мы сябрам. І все такі на тебя глядят. Да. Ну, то бок... Что отбывается? Михась, я слэмлюсь! Не зараз. Я лічу, слэм — это социумом дазволенае месца, дзе потныя мужики могуць паабдымацца. Ну, слухай. Я бы сказал, что слухаю и Cloud Rap 2017-го, и Лейбоніка, и да і Макса Каржа часам магу просто пад настрой. Зусім недавно, ну літаральна, можа, у лістападзе, я першы раз пабачыў Мрою, рок-музыкант старых традыцый, і вось гэты типа патлаты малады Леон Вольскі, які в кліпе просто будуе сцену з хлопцамі і крычыць, што это пазіцыя, ну, это кайф. Часам я зайздрошчу, што я не застал вось гэтыя часы, а просто, ну, типу, там, я быў еще нейкім немаўлём, ці што, это... Да я яшчэ нават не нарадзіўся 10 гадоў, калі гэты кліп выйшаў. У 89-м годзе. Але ён табе прям зашел клёво, да? Да, клас. Ну, это такі бунтарскі дух. Давай вернемся на хвілінку да петлі прыхільнасці, таму што сапраўды яны зрабілі такі вельмі моцны, важны, я бы сказаў, крок, што гэта быў іх першы у іх гісторыі беларускамоўны альбом. Яны славілі там да халеры там хейту ад расейцаў. Вось. Але там хутчэй маргінальны быў хейт. Мне часам падаецца, што шмат чаго раздуваецца, разгараецца у соцсетках і ось в медыа. Ну, просто каб назбіраць каментараў, лайкаў і гэтак далей. То бок, ну, факту хейта не было, але, магчыма, шмат хто падумаў так. Там же ў каментарах вось гэтыя расейцы, яны прям хацелі пакрыўдзіцца і знайшлі з-за чаго пакрыўдзіцца. Я часам таксама бывае дрэнны дзень. Ты просто шукаеш, што тебе пакрыўдзіць моцна, і береш і абражаешся. Сусвет не разламаўся, у петлі поўныя залы, і все прекрасна, суперскі. Ну і альбом вельмі круты. Ты яго цалкам паслухаў ужо? Да, цалкам. Ён у меня уже просто фоном грае. Я нават уже не заўважаю переходов треков. Ён просто так, в транс меня вводит. Давай зараз прапануем таксама нашим гледачам паглядзець кліп, які выйшаў адносна нядаўна, на вельмі такую чуллівую, такую пяшчотную песню «Штосьці добрае». Да, клас. Глядзім. Як жадаў адкінуць смутак, светлы розум зберагчы і сабе дапамагчы, свет пазбавіць ад пакутаў, запаліць ліхтар уначы і табе дапамагчы, Гэта ранішняе сонца разганяе чорны дым, робіць усё такім магчымым, робіць сэрца залатым, чымсьці годным напаўняе людзей, а потым знікае ў цень, потым знікае ў цень, потым знікае ў цень. У атручаным паветры эканомна мы маўчым, як сабе дапамагчы, крочым ціха метр за метрам, гучна ўнутры
помагчым, як табе дапамагчы, як табе дапамагчы. Спадзяемся, заўтра сонца знішчыць цемры чорны дым, апынемся на бясконца у стагоддзі залатым. Так надзея напаўняе людзей, а потым знікае ў цень. Потым знікае ў цень. Потым знікае ў цень. Потым знікае ў цень. Ну, класны кліп, вельмі круты, і мы віншуем з Міхасём усіх прыхільнікаў петлі прыхільнасці. Так, і, канешне, музыкаў, таму што гэта вельмі крута. І чакаем вашых каментароў, як вам падабаецца гэта музыка і наогул гэты кліп. Пішыце нам вельмі цікава. Александр Чарнуха, журналіст і аўтар канала пра беларускую музыку Міністэрства сепультуры. Ён зрабіў такой свой топ-10 беларускіх альбомаў мінулага года. Я шмат чаго не чуў з тых альбомаў, якія Саша прыгадвае ў гэтым выпуску. Вось, але на трэцім літаральным месцы ён паставіў альбом Зуёў, Міхася Зуя і Елены Зуевай-Цехоўскай. Іх праект называецца «Зуі», які называецца «Арка». Ты што-небудзь чуў? Я толькі ад цябе. Я толькі ад цябе зараз пачуў пра гэта. Гэта прайшло неяк міма мяне. Я табе раю вельмі паслухаць, і нашым гледачам таксама мы пакінем спасылку ў каментары, таму што Аркаша «Dance for me» — это просто. Это просто. Міхась, я заўжды намагаюсь высветліць у людзей, ці лічаць яны беларусак сэксі. Як ты лічыш? Да. Чаму? Таму што я беларус. Ты лічыш сябе сэксі, лічыш мяне сэксі, Да, ты сэксі. і таму все беларусы сэксі. Але мы зараз не пра сексапільнасць, а пра сэксі як проста прывабнасць асобы. Да, ну яны ж такія крутышкі, такія мяккія, такія смачныя, солодзенькія. Да, конечно. І мазік, да. З мазікам. Да. Я люблю людзей і асабліва люблю задаваць ім розныя пытанні пра іх інтарэсы, тое, што ім падабаецца. Вось медыа-кантэнта. Што табе зайшло? Слухай, я для сябе адкрыў вельмі файны відэападкаст, які называецца «Гістфак». Вось, там Даша Палынская і Алесь Кіркевіч вельмі жвавенька так і вельмі цікавенька разганяюцца на тэму цікавостак гістарычных. Вось, і, уласна кажучы, там мне вельмі асабліва спадабаўся адзін падкаст пра сувязь нашай гісторыі і гісторыі вікінгаў. Вось, і праз гэта я нават там паглядзеў потым нават серыяльчык. Што ты для сябе адкрыў, што любіш паглядзець ці паслухаць? Я так крышечку з жанра трэш, потому что там постер этого подкаста, и он прям супер зробленный, прям мета-ирония, мета-иронично. И подкаст называется «Nice Cock».
Его вядзе хлопец і дзяўчына. Я не ведаю, яны, мабыць, здымаюць, ну, записваюць вось гэты аўдыёпадкаст на тэлефоны. Часам там кошка з'яўляецца ці штосьці такое на фоне. Яны самі з Вільні, і гэта падкаст на беларускай, і крышку трэшовыя пра вось гей-стасункі, пра цысгендерныя стасункі. То бок дзяўчыны з Трэба хлопцамі, будзе ці хлопцы з абавязкова хлопцамі. паслухаць. Спасылкі на ўсё тое, што мы прамовілі, таксама будуць у апісанні да гэтага відэа. Так. Як бы ты мог ахарактарызаваць мінулы год у 2 сказах? Агулам, што ён для цябе быў? Чым ён для цябе быў? Ну, складана, слухай. Я бы сказал, адразу прям мне в голову пришло «працуем далей». Бок это великая праца беларусаў, і яны не спыняюцца, яны ўсё генеряць новы класны контент, які просто суперскі, пушка-бомба. Розныя словы, розныя рэчы. А зараз, З Новым годам! шаноўныя тэлегледачы, мы прапануем вам разам з намі паглядзець абсалютна класны кліп, які выйшаў у мінулым годзе. Гурта «Ночы», называецца ён «Пялёстак». Неспелая ягода на вуснах, одинокая яскравая жаринка. Хутка растопіў аддалая вода. По руках скатилася, спляліся сэрца. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год. Нам мала дня, і мы танцуем з ночы напролёт, ой, напролёт. А мы зяем, а я зяем у абдымках ночы. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год, ой, з году ў год. Злая завіруха шэпча, а мы ў лета. Таямніца захаваная ў артефакт. Кружы, кружы, кружы танец, не баімся аномалій, не спалохае нават смерць. Кружы, кружы, кружы танец, наш пялёстак не дастанеш, рух працягваецца далей. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год. Нам мала дня, і мы танцуем з ночы напролёт, ой, напролёт. А мы зяем, а я зяем у абдымках ночі. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год, ой, з году ў год. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год. Нам мала дня, і мы танцуем з ночы напролёт, ой, напролёт. А мы зяем, а я зяем у абдымках ночі. Ужо столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год, ой, з году ў год.
Як тобі Я музло? засумував. Я бы не сказал, что яна сумная. Там просто напрыканцы ёсць такая цытата мелодыі Шопена, і таму, можа, яно неяк так тебе канчаткова твой гештальт так закрыла. Але я бы не сказаў, для мяне тут ёсць нейкая надзея і нейкая такая лёгкасць. Мне мала што можа крануць, але гэта спадабалася. Дзякуй табе, мне цікава, як ты это бачыш і ты аб'ясняеш. Вось гэта класна. Я часта кажу, што Беларусь там, дзе беларусы. Ты пагаджаешся з гэтай тэзай? Да, згодна. Што, конечно, наша матчына зямля гэта вельмі важна, гэта эпіцэнтр, але фактычна Беларусь жыве і па-за межамі краіны. І сапраўды столькі розных беларусаў ствараюць столькі неверагодных рэчаў, таму што нашы айцішнікі выязджаюць за межы, трапляюць у класныя кампаніі, не толькі айцішнікі, бізнесоўцы. І за кошт гэтага могуць дасягнуць шмат чаго. Творцы, якім немагчыма фактычна было ствараць сапраўды свабодныя, амбітныя творчыя прадукты, яны гэта робяць. І нават на такім якасным узроўні, што проста ты глядзіш і афігіваеш ад этого. І гэта класна, што прынамсі ёсць такая магчымасць. І сапраўды класна, што людзі працягваюць вось гэтую беларускую справу, будзем так казаць. Клас, клас. Я плюсую. Вот каб ты мог апынуцца на гадзінку дзесьці на нашай радзіме, то куды ты паляцеў? Слухай, ну, па-першае, я бы пашпацыраваў бы наўпрост праз увесь праспект Францыска Скарыны. А дзе гэта? Ведаеш, дзе гэта? Не. Шановныя сябры, а вы ведаеце, дзе праспект Францыска Скарыны? Напішыце нам у каментарах. Вось, я бы пашпацыраваў увесь праспект. Потым бы зайшоў на панікоўку. Безумие в его глазах, реально. Это дзе? Таксама напішыце ў каментарах. Пэўна, я бы зайшоў нейкія месцы, якія мне вельмі падабаюцца, в парочку каких-нибудь бараў, дзе-нибудь на інтэрнацыянальнай. О, клас. Так, там чырвоны дворык. Угу. Вось. І мне, ведаеш, я бы праехаўся бы вот традыцыйнай гэтай роварнай дарожкай ад пераможцаў да самай там гэтай чыжоўцы. Калі бы ты мог апынуцца у Менску цяпер на пару гадзін, што бы ты там рабіў? Я бы пабег у Слепянку. Так. Прайшоўся бы там уздоўж канала Снянскай воднай сістэмы, ці што там, ці Слепянскай воднай сістэмы. Прайшоўся бы аж да Серабронкса. І там бы пагулял, паглядзеў на вадападзікі і дайшоў бы таксама да Чыжоўкі. На гэтай вось такой цёплай, ностальгічнай ноце мы будзем развітвацца з вамі, але не развітваемся з Міхасём. У нас яшчэ столькі мандарынаў трэба з'есці. І напрыканцы прапануем вам паглядзець клёвы трэк Елены Жалудок і Георгія Дабро, які вяртае нас у Менск. І ён такой крыху з жартикам гэты трэк, так што з Новым годам яшчэ раз. Атрымлівайце асалоду адзін ад аднога, ад гэтага навагодняга вайбу, будьце сэксі, налівайце ў вашы келіхі, што ў вас ёсць, слухайце класную музыку, глядзіце беларускі YouTube і гэты кліп пад назвай «Кідышкі». Свечки я задзьмухаю на торте, буду зорачку чакаць. Зорнай ночкай на балоце знайду кветку папараць. Загадаю я сваё жаданне зноў з табою пагуляць. Смак памідораў са смятанай хочацца мне узгадаць. Замерзали як ледышки, на вулицы кидышки. Я тебя всю ночь гукала, на вулицы гікала. Як же знов было няёмка, нам намакаёнка. Шкада, што не хапіла часу нам. На
Новопшасово. Кіну я монетку речку свіслач, што яшчэ не змерзла вся. Кулачкі я моцна сцісну, каб усё спраўдзілася. Журавіны ў цукры я шукаю, каб у жменьку іх сабраць. Завіруха сцежкі замятае, але ногі будуць памятаць. Замерзалі як ледышкі, на вуліцы кідышкі. Я цябе ўсю ноч гукала, на вуліцы гікала, як жа зноў было няёмка. Нам намакаёнка, шкада, што не хапіла часу нам. Новопшасово. І яшчэ раз. Молодець. Як хадзілі па Агатавай, паперу-то і да ватара, ад кагосьці хутка бегалі. Мы па Алібегава, пачастуй мяне шампанскім, на праспекце партызанскім расфарбуе цені шэрага на Машэрава. Пакуль-пакуль, ребятки.